Бо жыццё каротка наша, ты гуляй да безгалоўя, як бяда ка мне надыдзе, ні тухні нагоніць хмару, а уласнасць мыр ляснікі, не гаруй, узяўшы чару, і забудь пра ўсё. І весяліся, спявай, будзь закаханы ў жыццё, гуляй, гуляй, гуляй! Ведаю, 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 пане Антоний. Ведаю, што ты не шукаеш пасагу, але я хачу быць акуратным. І таму ураз па шлюбе адрахую табе 10 000 банкаўскімі білетамі. Далажыўшы іх да свайго капіталу, ты зможаш купіць добры маёнтак. Гэта ўжо панская справа. А я ў свой чарод хачу запэўніць дарагога суддзю, што не ганюся за капіталам. Галоўнае маё жаданне — быць панскім сынам і мужам шаноўнай дачкі вашай. Веру, веру, веру. Ой, я мігам патраплю пазнаць чалавека, нездарма ж я завуся Сакальніцкім. Я адразу пазнаў, што ты справядлівы чалавек. Дачушка мая. Ты скончыла ўжо 18 гадоў. Час табе падумаць пра тое, для чаго створана кожная кабета. Я выбраў табе мужа. Чалавек гэта хоць і не малады, але сталы, багаты. А што найважней, першы гаспадар. Днямі ў залёты да цябе збіраецца, мы ўжо згаварыліся, пад яго апекай дарога твайго жыцця будзе слацца кветкамі. За сталым чалавекам не прападзеш. Усё! Еду ў горад да маршалка. Гэта Сапковіч. Глядзець на яго не магу. Нешта тамака. Тамака. захоча быць тваім тыранам і змушаць цябе выйсці за ненавіснага чалавека. А калі захоча? Што ж я буду рабіць тады? Нешчаслівая. Не! Нет! Так не будзе. Хоць бы гэта Стась прыехаў. То, можа, з ім бы параіліся. Фі! Мне не выпадае больш яго так называць. Ён для мяне цяперака пан Станіслаў. Правільна, паскудны Стаська. Калісьці штодзённа бываў парэчы, а цяперка, калі найбольш патрэбна, як у ваду кануў. А! Ён ужо трэці дзень як сюды не прыходзіць. Змалку ён я са Стасем гуляла. У садочку цвітучым па сцежках. Стась заўсёды патрапіць гатовы. Ён мне ягад прывозіў з гароду. Сёння думкай к яму далятаю, і душа рвецца, як птушка. Да абняцца ахвоты шмат маю. Дзе ты, Стаська? Ку-ку! А долі сам сваёй, а долі сам не верыў. І зноў маліў, і зноў маліў, і зноў маліў цябе. Каб перкам ты на паперы, паперы, па-па-па-па-па, пе-пе-перы, каб напісала, напісала, напісала так ці не. Ай, як гляну на Настася, я уся чырванею і трасу су-су-су-су-су-суся, і душа пра мяне. Я. Як дух, выклікаўшы, стаю прад маёй паняй і стаю страшэнна замаркочаны. Чаму ж гэта? А што гэта? А што гэта ты, пані, пытаешся? А ці не абяцала пані Сапковічу сваёй рукі? Праўда? Бацька наладжвае гэта. Але што пану да гэтага? Пані мяне пытаецца пра гэта. Пані, з якой змалку аж да сёння мы прабегалі рука аб руку, шануючы свайго жыцця так, што ні адна калючка найменшай нязгоднасці не зраніла нашага сэрца. Дзеля таго пан і стараўся, каб я гэтых калючак не зазнала. Але да чаго кіруецца вся гэта гутарка? Адэля! Выбачайце, пані Адэля! А ці ж з маіх учынкаў, з маіх вачэй ты не вычытала таго, як ты дорага майму сэрцу, а я жыць не магу без пані, пры думцы, што магу страціць цябе, я шалею! Ты Накінула на мяне страшныя чары. А, Аделька, а, анёлак, I'll never do you no harm. Believe me when I tell you, I'll never do you no harm. А, Аделька, а, анёлак. I'll never make it alone. Believe me when I beg you, I'll never make it alone. Пан Станіслав! А чаму это ты так позна адкрываеш мне сваю душу? Пані Адельця! А, ці ж мог я прасіць тваёй рукі, не уладкаваўшы сваіх спраў, заблытаных у часе маленства маімі апекунамі? А, ці ж мог я ўвесці ў клетку птушачку, не зрабіўшы так, каб гэтая няволя была для яе раем? А, я пастанавіў, што як толькі незалежна уладкуюся, выліць перад паняй тое, што чую, і атрымаўшы дазвол пані прасіць у бацькоў вашай рукі, так патрэбнай для майго шчасця. Ах, пан Станіслав, які ж вы добры, шляхетны. Значыцца, ты мяне кахаеш? Здаецца. Але ж ты сам пасудзі, дружа. З таго, што ў маёй душы робіць кожная твая бытнасць у нас. Дзякую табе, анёльчыку даражэнькі, за шчырае прызнанне твайго нявіннага сэрца, і калі Бог дасць споўніцца нашым найгарачэйшым жаданням і злучыць нас назаўсёды. Тады пасвячу я ўсё сваё жыццё на тое, каб зрабіць цябе шчасліваю. А, а, а. А мае вы даражэнькія, няма нам тутка і размовы весці, дзейнічаць трэба. Вунь якраз Пятрук з вандроўкі вярнуўся. Ён нам дапаможа. Пятрук, хадзі-тка сюды. Эй! Добра прымаўка нам служыць, панска вока каня тужыць, што сватоў к ёй маю слаць, лепш самому папытаць. Ты скажи мне праўду шчэру, любіш не, а я паверу. І тагды на скору руку зробім мы з табой заруку. Усё проста з мусухой, да снегу ён спакуса, але ты, Пятрук, паўне дапаможаш справе мне. Пойдзеш адсюль, не забуду, хутка ўпрымык табе буду. Станем шчыра працаваць, а шчырэй цябе кахаць. Што? Эх, Добра прымаўка кажа: суджанага ды раджанага і канём не аб'едзеш. Ну, а калі ўжо ты маеш быць мою суджаную, то скажы і не сушы майго сэрца. Слова сказано, дело звязано, гарэлка на стол, рушнікі гатовы і канцы ў ваду. А калі дапаможаш мне ў адной справе, то, можа, і зладзім. А ў якой справе? Не ведаўшы, не магу абяцаць, бо знаеш прымаўку: хто пытае, той не блудзіць. Бач, прычапіўся пан Сапковіч да пані Адэль. У залёты збіраецца. З бацькам дамовіліся, а Адэля супроць бацькі пайсці не можа і да Сапковіча яе сэрца не ляжыць. Дапамажы ты нам, Петручок, гэтую гісторыю разблытаць. Ай, цікунка ты, цікунка. Глядзі, моя перапелачка, каб з гэтага піва не выйшла якога дуру. Бо знаеш прымаўку: хто пад кім яму капае, той часта сам у яе ўпадае. А раз так, то і без цябе зладзім. Ну, раз так, то видно, ты мяне не мінеш. Ну, хадзем, параімся, што тут рабіць? Хадзем. Гей, пархуть! Дзень добры пану. Хадзі сюды. Ны, Што не? Грошы гані! Ой, гевалт. Hast du gegert bei mir nicht то Geld? Па-нашаму кажы! Грошай нямашкі. Я ў залёты сабраўся, грошы патрэбны. Долг рыхтуй. Мы з панам дамовіліся. Праз паўгода. Каб заўтра ж прынёс. Hast du gegert? Цікавасць, як жа мне выкруціцца? А хто вінен, я ці ты? Вось і выкручвайся. Ой, ну я ж не ануча, каб выкручвацца. Ну і цікавасць. А мяне колькі не круці, грошы не выкруціш. У такім разе я буду вымушаны павялічыць працэнты. Hast du gegert? Такой жа змовы не было. Мы з панам дамовіліся праз паўгода. Я аддам, не затрымаю. Ці маеш ад мяне пісаны ўгавор? Ну, цікавасць, на што ён, дзеля якога глупства, ці не досі панскага слова агроў. А я цябе маю, дык што? Слова ветер, а распіска грунт. Мой даражэнькі, калі ласка. Дурань верыць на слова. Разумны карыстае з таго. Заплоціш мне заўтра, і ўсё, справа скончана. А не заплоціш, Інакш пагаворым і ў іншым месцы. А ці будзе гэта па-панску бедных карчмароў ашуківаць? Hast du gegert? Ну, досыць, мой даражэнькі, шахраваць вашаму брату. Цяперака прыйшоў наш чарод двойчы адплаціць вам. Дык што? Цікавасць. дайшло. Відаць, будзе хутка канец свету. Лах-тири-ди-тири-бам-бам, бим-бам-бом. Лах-тири-ди-тири-бам-бам, бим-бам-бом. Ой, хапун свет гэты схопе, Меса яшчэ недалёка, калі пан жытка дакропе. А піва сперад збоку, меў калісь пан Гунур слова. Сёння ўжо прыстой цідулі, усё даўшы рыхтанова. Ма глыбока фішка тулі, лах-тири-ди-тири-бам-бам, бим-бам-бум. Лах-тири-ди-тири-бам-бам, бим-бам-бум. Ай, вей, вей, бим-бам-бум. Ай, вей, вей, бам-бам. Ай, вей, вей, бим-бам-бум. Ай, вей, вей, бам-бам. От зараз. Welche Zores. O mein Gott. Ratuje mich, mein Gott, mein Weib, meine Kinder lachen. Гей жа, пане Аляндару! Пастаў нам дзве кварты гару! Герсте! Маеш чым плаціць? Ну, а хто ж даром будзе піць? Гуд! Ты, наш дарагі Навуме Сілавойся, мой куме, Бардзе сваёй малвой усіх нас тут заспакой. Ай-ой, станьце, станьце, станьце тут разам кружком і падзівіцеся маім слаўком. Штось Сапковіч наш вельмі цяпер у кулак затрубіў. А бегае, а лётае, быццам бы блёкату абмовіў. Ці не жаніцца сабраўся? А дай жа Бог, каб яго ад нас нячыстая сіла выгнала. Бо калі ён вот так і далей над намі здзеквацца будзе, ой, то ўсе духі вытрясе. Ну я, молодец, молодец. О, гуд, Хитренькие мужички, своих панов обмануете. Ну, а як жа нам быць шчырымі, калі нас пад ногці кроў смокчуць, і як згадам з мужыком абыходзяцца? А мы такі апошніх сіл здабываем, каб на іх прыхаці зарабіць. Друг, Ай, ай. молчать, Петру! Эх ты! Не наша дело об этом гомонить! Лечь прищеми зубами язык и кланяйся миру! А ці ведаеце вы, куды Сапковіч у залёты сабраўся? А якая наша справа? Ай, ну паслухай, паслухай, ну паслухай. Ёй жа да самога Сакальніцкага ў сваякі пнецца. Ягоную Адэльцю сватаць. Ну так, а что мы можем тут зрабіць? Молчи, кажу, ты што не ведаеш гэта Сапковіча? Все же кому хочешь голову задурыць і все. Пачакайце, што мы можам тут зрабіць? Ну, Трэба паведаміць пану Сакальніцкаму, ён жа не захоча гора сваёй дачцы. няма дома Сакальніцкага, да маршалка ў горад паехаў. Да маршалка. Маршалак жа добра ведае Сапковіча. Бо той служыў за пісараў ягоных сваякоў, добра іх абскубаў, гэты першы крок і быў фундаментам яго багацця, якім ён зараз так хваліцца. Вай, Сапковіч невядомага роду. Пасля ў сваякоў, потым навучыўшыся крыху чытаць, пісаць, здабыў месца пісара і, добра нахапаўшыся, кінуў службу. Ой, везьмер! У адной пані пакраў хамуты, каб не ўцёк, добра б меўся, галубок. Але найвялікшай яму запамогай была смерць графа Багацкага. Нябожчык, падаючы ў ваду, паспеў выхапіць з бакавой кішэні гаманец з грашыма. А як ён трапіў да Сапковіча, вядома не толькі Богу, але і маршалку. Затым ён арандаваў немалы фальварак, каб заняцца гандлем. Вось скуль яго багацце. Так, ціха. Ціха, хлопцы. То значыцца, што маршалак можа нам дапамагчы Сапковіча адвадзіць. Так, трэба толькі затрымаць Сапковіча, каб пан Станіслаў Зацнеўскі паспеў пасватацца да Адэлькі. Зух, маладзец. Ну, Каму? Паспрабуем, хлопцы, а? Я таксама мяркую, што трэба было б паспрабаваць. Ну так пачнем! Пачнем. Давай! О! Маю грошы, маю я, мне ніхто тут не раўня. Прад яго машыною поўнай гнецца роўны і няроўны. Гей, гей, гей! Я ганяў скаціну ў лес, кожны летні збігай лес. А як стаў багат сягоння, б'юць паклон вам на паклоне. Гей, гей, гей! А паненкі ці даўно все смяяліся ў адно. Сёння, бач, глядзяць мілютка. Сёння, бач, глядзяць мілютка, сёння, бач, глядзяць мілютка, праз нудзы збягуцца хутка. Пісар Войцік аканом называлі балваном. Як пачулі толькі грошы, то знайшлі розум харошы. Гей, гей, гей! Хто твою хацінку знаў, след к ёй зельем зарастаў. Сёння ж повем і дзядзінец, а ўсе сцежкі як гасцінец. Гей, гей, гей! Ці ж я не прыгожы хлапец? Мая Адэлька з радасцю пойдзе за мяне. Дык што? Ці не паспяшаўся, мой даражэнькі, называць яе сваёю? Не будзь такім пэўным, каб не ашукацца. Ці ж я не маю грошай? Па-мойму, з дзяўчынай добрага роду і багатай на ўсё трэба мець яшчэ нешта, акрамя грошай. Цікавасць. Чаго ж гэта яшчэ трэба? Па-першае, Кавалер, што заляцаецца да паненкі, павінен быць таго ж самага стану, што і яна. Ну, калі ж ён з ніжэйшага стану, то павінен мець розум разумнага і вучонага, інакш той стан, да якога належыць паненка, будзе крычаць, што гэта мезальянс, і адгаворваць не толькі бацькоў, але і паненку, калі б ты нават ёй і падабаўся. Па-другое, На! Кавалер павінен быць адукаваны. Калі не больш за паненку, дык і не менш. Гэта дзеля таго, каб ёй не было сорамна за свайго мужа. Па-трэцяе, На! Самае галоўнае. Кавалер, што заляцаецца да паненкі, павінен мець добрую славу людзей. А ты, мой даражэнькі, даруй, што праўду скажу, не можаш пахваліцца ні першым, ні другім, ні трэцім. Дык што ж цікавасць, адным словам разаб'ю ўсе твае наймудрэйшыя довады, маю грошы. А гэта для ўсіх станаў надта ласая рэч. Грошы, грошы ўсім давала класы. Хоць хто мае, мае іх даволі. Усё ж кім прэ, як да каўбасы, усё ж кім прэ, як да каўбасы, Калі ўбачыў каго болей. Ось ліхвяр, ліхвяр, што кубел мае, поўны, поўны золатам набіты. Блізкіх, дальніх абірае, блізкіх, дальніх абірае, як працэнтамі не сыты. А паны яснавяльможны, Ой, добра зямлі шмат маюць, так жывуць неасцярожна. У ліхвяроў да пазычаюць, у ліхвяроў да пазычаюць. Любяць, любяць золата і суддзі, як то ў іхню лезе краты. Хай не дасць, Віноўным будзе, хай не дасць, віноўным будзе, а як дасць, не вінаваты. Ліхвярамі суддзі нашы, паны і стан духоўны, і дзяўчат дукат не страшны. Любяць золата ўсё роўна, любяць золата ўсё роўна. Любяць золата ўсё роўна. Любяць золата ўсё роўна. Дык што ж цікавасць? Чаго ж гэта мне не стае? Я табе ўжо казала аб гэтым, магу паўтарыць яшчэ раз. Добрай славы ў людзей, навукі, адукацыі, дзякуючы которым ты не пазорыў у таго стану, да якога яна належыць. Ляцеш, моя даражэнькая, каб я не меў розуму, то і грошай не сабраў бы. А мой ты даражэнькі, ты, відаць, яшчэ і кантрадансу не навучыўся. Дрыгальскі! Дрыгальскі мяне крыху падмуштраваў. Праўда, другая фігура неяк нядобра ідзе. Паспрабуем. Ха! Ну, не. Ха! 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 Во! Ты! Паўзірайся, моя даражэнькая, ты шмат скокаў бачыла, ды па праўдзе можаш асудзіць. Траля-ля, сталя боком, глядзь заля, для паставы да натуры. Чысты мех з мядзведжай скуры. Дык і што ж жа суд за строгі, глянь, як коўзам ходзіць ногі, сам стылісты і павабны. Ах, які ж ты ўвесь нязграбны. Не даскокаў ты сердожны, я сагілі забаронны, ногі кривуць, як кавёлы, страшна, што я не хоць другие. Ой! Ты яшчэ тут. Якраз учора скончыўся год маёй службы ў вас. Дык што? А зарплату? М? Якую зарплату? О, то ж ні гроша ад пана не мела. Праўда, праўда, мая даражэнькая, праўда. Прыблізься. А? Прыблізься, трэба нам з табой парахавацца. А? Парахавацца трэба! Ха! А, ну, ну. М. Паступіла ты да мяне на службу 17 траўня. Але? І згадзілася на 18 рублёў у год. А, так, ясны пане, так, ой, так, ага. 17 кастрычніка ты захварэла, пралежала 3 дні. На тваё месца я быў змушаны наняць падзёншчыцу. Плаціў ёй 2 злоты ў дзень, за 3 дні гэта выйдзе 6 рублёў 30 6 рублёў 30 капеек. А за тое, што ты нічога не рабіла, я табе рахую яшчэ столькі ж. Разам гэта будзе 12 рублёў 60 капеек. 12 рублёў 60 капеек. Дык што? Што? Быдла ў верасні патаптала мне 10 град капусты. За тое, што вы не пільнавалі быдла, я на вас на ўсіх налажыў штраф у 3 рублі. Ясны пане. Быдла належыць да пастуха. Ціха, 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 маўчы і слухай. Я заўсёды старых прытрымліваюся законаў. Гэтак жа ў вашай канцылярыі вся грамада адказвае за аднаго, так што за капусту 3 рублі. Дык што? Ну. Што? Так, на каляды, памятаеш, прасілася на 2 дні да хворай маткі? Ну, Я маю мяккае сэрца, дазволіў табе пайсці, а ты замест двух праседзела там і 6 дзён. Ну так это. Што? Сама прыстанеш да таго, што справядліва будзе табе налічыць па 15 капеек у дзень, разам гэта будзе Рубель? Рубель, а за то, што прыйшла на 4 дні пазней, чым трэба, яшчэ 2 рублі. Усё на ўсё выходзіць 18 рублёў 60 капеек. 18 рублёў 60 капеек. Але я, маючы на ўвазе тваю шчырую службу, у мяне дарую табе гэтыя 60 капеек. Паночак, ну, хіба я цэлы год дарма працавала? Даражэнькая, сама бачыш, што табе тут шмат не палічылі. Усё. Ах так. Дык я за сваю крыўду падам да пасрэдніка скаргу. Што? Ты мяне страшыць будзеш? Да песні толькі, уража дам знак, што ты мяне абакрала! Што? То! Памятаеш, як я на трэці дзень тваёй службы мяне паслаў цябе шукаць паненку ў пакоях на гары? Не дачакаўшыся, сам пашоў і убачыў, як ты выходзіла з пакоя, у якім я грошы трымаю. Што, хіба ты, шукаючы паненку, туды заходзіла? Яна ж там ніколі не была. Фу ты, ясны пане! Ці ж гэта па-хрысціянску так крыўдзіць бедную дзяўчыну? Ну, паслаў пан да пакою шукаць паненкі, і я, шукаючы ўсюды, зайшла да таго пакою, то ж я не ведала, ёсць там ака якія грошы ці няма, а убачыўшы іх, старанілася і чакала, каб ці пан, ці паненка прыйшлі. Чаму ж тады пан не загадаў мяне абшукаць, а цяпер так крыўдзіш? Ах ты, Ідзі, ідзі! А калі пісніш, уража дам знаць, што ты мяне абакрала, усе пальцам будуць на цябе паказваць. Ха-ха. Ну, паганец. Ну, нехрышчоная сабака. А яшчэ хоча, каб яго звалі ясным панам. Да яго Анцыпара цёмным нячысцікам маніць трэба. Пачакай, мая даражэнькая, пачакай. Я дапамагу табе ўвесь заробак атрымаць. Увесь! Спаўна! Вось пабачыш! жыву людскою крыўдаю. Дурні, вось у тым і розум, каб умець выкарыстаць памылкі і нікчэмнасць іншых. А сумленне? Глупства, сумленне, золата – гэта ўсё. Хто мае яго, можа перацягнуць на свой бок нават і сумленне. Дзе ні кінь, ад краю к краю, будзь сумленным, кожны бае. Ну і ўсё, брахня на свеце, губе цнота, сэрца смецце. Ксёндз ці бацюшка вялебны, вучаць грошы не патрэбны, а ў хрысціны ці ў хаўтуры самі ласы к братняй скуры. Ваякі адвагу маюць, сябе самі выслаўляюць, а як прыйдзе да трывогі, ды наўцёкі, дай Бог ногі. А як прыйдзе да трывогі. Маладзіцу вам пакажуць, жонка верная, все скажуць, мужу міласць прысягае, а хлапцам так і міргае. Глянь, дзіцё ж, яшчэ дзяўчына, быццам жартаў хоць нявінны, а не знае, а не чуе, а ў кутку хлапцоў цалуе. Гэтак наша пакаленне нібы хваліцца сумленнем, хоць таго ўжо астаткі уцяклі даўно да Вяткі, хоць таго ўжо астаткі. Золата – гэта ўсё! Хто яго мае, той можа перацягнуць на свой бок нават і сумленне. Счастливой дороги, паночак! Ясны пане. Ох ты, пропасть! Хацеў сказаць, ясны пане. Ты справіўся з інтарэсам, за якім я цябе пасылаў? А, кепска, паночак, кепска сказалі там, што гэта нячысты інтарэс. Дурны! Колькі разоў табе казаў, каб ты адказваў, ці казаў на мяне, ясны пане. Ото, паночак! Я чалавек бывалы, я зубы з'еў на дворнай службе. Вось зараз давялося мне цягацца па Вільні, дык чуў я праміж шляхты гутарку, што ясна хутка згасне, а маспане застане. Што ты ў Вільні быў? Быў. А што ты там рабіў? О, паночак, хоча сказаць, што тамака нямашака нічога цікавага. Палаты амаль усе каменныя. Вуліцы так вузкія, што нельга размінуцца. Як сунуцца дзве хурманкі, то хоць ты іх калом разнімай. Вось як часам пан чаго загневаецца, да зубы сашчэміць, так і яны паміж сабой сплятуцца. Людзі лётаюць, як падстрэленыя, адзін другога штурхае. Казаў бы хто, што яны запільна і спяшаць работай, а яны так з дуру толькі з кута ў кут лётаюць, ды зубы скаляць. Праўда, бачу у Вільні адно дзіва цікавае. Ну, казалі там, што нашых ужо зусім не будзе. Французы муштруюцца! Муштраваліся, здаецца, і дружна. Але што мне вельмі было дзіўна, што ў іх на шапках вось такія галавешкі стырчэлі, а на лбе якаясь птушка з бляхі, да з двума галавамі. Ці то сыч, ці сава, ці загуменная варона, Бог яе згадаў бы. Праўда, яны паўбіраўшыся ў шпанцэрка, але каб вы ведалі, куды ім папрыжалі хвосцікі з чырвонымі беражкамі, быццам у жыгрыка. Я нашай породы чалавек! О! О, такі во, паночак! Это я Ты чалавек з такой А яму бах! І Вільня не наша. Вось. Уцяў аж цёмна ў воку, ах, чорт лысы, ты шалёны. Стой тут з месца, ані кроку. Няхай будзе пахвалёны. Ехаць меўся ў важны госці, гад звіхнуў нагу ў косці, на манеры, мо быць страта. Раім лепш пільнуйся хаты. Ты не веру прачуванне з паваротам жы шчаслівым. Веру, мілачкі, каханне, бо ўсе з іх праблем зычлівы. А цяпер да справы. Валоў ты замяніў? Што? Валоў ты замяніў? Што вы кажаце, пан? Валоў! Валоў ты замяніў? Не, пастух не прыступіў. Ты, мусіць, яму не даў рубля. Ну як жа не даў? Я яму два суліў ад імені яснага пана, але вельмі цвёрды сабака на сумленне аказаўся. Кажа, што ці жыд, ці хрысціянін, усе людзі роўныя перад Богам. І атуманіць ці таго, ці другога сорамна і грэшна. Асёл! Не сцяміў, як справу зладзіць. Ну чаму не сцяміў? Я да яснага пана прапанову маю. Якую прапанову? Ну якую? Ну, трэба цяпер не два, а 50 рублёў даць. Ну, вельмі ж цвёрды сабака на сумленне. Асёл! Што? 50 рублёў любы дурань можа справу зладзіць, ты пастарайся добра, будзем мець валоў задарма. Як? Як? Ты падкаравуль быдла на пасці. Так. Загні, гані ў свой хлеў. Так. А потым нашых выпусціш, а гэтыя нам Ну, ці застануцца. ж гэта ўжо па-панску так цягацца да чужога добра? Не па-панску, а будзем мець колькі валоў задарма. Ой, божа мой мілы, які цяпер свет настаў, га? Як пачалі гэтыя паны дбаць вельмі на розум і сляпіць вочы на разумныя ксечкі. Ну, горш за нехрышчоных сталі і круціць, і муціць. Паночак! Што? Без грошай справу не зрушыш! 50 рублёў трэба даць і ўсё! 50 рублёў, ну! 50 рублёў, ну! 50 рублёў трэба даць! На! О! Ідзі хутчэй справу рабі. Les enfants de la patrie, поехали. Божа, цара храні. Les enfants de la patrie. Божа, цара храні. Ой. Божа, Эй, браты, асушым чашы, я дам прыклад за здароўе, бо жыццё каротка наша, ты гуляй да безгалоўя, як бяда ка мне надыдзе, і тугі нагоніць хмару, а Богу ласнасць мир не зблизить. Не гаруй, узяўшы чару!